Вітанкі, мяне зовут Кацярына, гэта канал Кот-Кот, і мы працягваем. Ну вось табе трэба было праехацца тут, а? Мы працягваем записываць сімулятар супермаркета, или, як мне падабаецца казаць, сімулятар крамы. Я не ведаю, спадзяюся, вам гэтай серыі падабаецца, бо зноў жа кажу уже які раз, я не разумею, у чым фан. Ну то бок так, зноў жа, гэта таймкілер, дзе ў цябе ёсць пачуццё кантролю і гэтак далей, но пакуль не тое, как вельмі цікава. Зноў жа, добра, хопіць енчыць. Гэтыя кіроўцы задзюблі ўжо. Сёння, як звычайна, у нас 4 працоўных дні, і паглядзім, што мы за гэтыя 4 працоўныя дні можам з вами зрабіць. Ой! Зойдзе ўнутр. Не будзем ужо звонку стаяць. І так, нагадваю, што у нас новая ліцэнзія, у нас ужо 3 сцелажыкі, у нас новыя тавары, і нам якраз такі трэба ўсё пашырацца і пашырацца. Напрыклад, я бы хацела новую лядоўню, каб яна ў нас была, больш сцелажыкаў, больш нейкіх тавараў, магчыма, павялічыць плошчу нашай крамы і ўзяць другую касу. Але гэта ўжо такія, як то кажуць, напалеонаўскія планы. Пакуль разбярэмся з тым, што ў нас ёсць, што нам патрэбна. Да, дзень пачынаецца з таго, што мы з вами аглядаем нашыя тавары. Ну, гэта, вядома, нам патрэбна паста, нам патрэбна алея і та, і другая, і макарошкі, мажліва, хлебушка ўзяць. Так. Ідзем. Алею одну бярэм. Ой, ой-ой-ой, а я што, ўжо зрабіла ўсё? Якая я малайчынка. Я заранё ўжо ўсё зрабіла. Хе-хе-хе. Я ўвесь час забываю, што я на вечар прапісваю ўсе тавары, якія неабходна купіць. Ну, хай так ужо будзе. Я ўсё роўна планавала, каб там была 2 пасты. Так, ой. Ой. Прабачце, у мяне яшчэ раніца. Я ўжо гадзіну як прачнулася, але, праўду кажучы, я сидзела у тыктоку. Вось, тыкток вырашыў, што сёння мне неабходна глядзець выключна на хімба. І хто я такая, каб з гэтым спрачацца? Вось. Я простая жанчына з простымі густамі. Я просто люблю пацешных людзей. Тут няма ніякага секрету. Ой. Ці гэта я з крывымі рукамі, што хутчэй за ўсяго? Ці то... От я не глядзела, я памятаю, што у мяне нейкія за гэты час абновы пампаваліся, бо я перыядычна раблю перарывы, каб проста пагуляць у то, што мне хочацца пагуляць, не ўвесь час записваць, ды і я ўвесь час не магу записваць. Вось, магчыма, я не заўважыла, была нейкая абнова для сімулятара крамы, таму што кіраванне, можа, я адвыклася, але што я за адзін дзень адвыклася? Нейкае трошки дзіўнае. Так, нам засталося можам открыть нашу краму и проверить наши цены, бо нагадываю, у нас с вами каждый день приходят поведомления про то, что цены на яйки, цены измениваются. Так, хай 60 будет. Так, бо, зноў жа, наш биржа нестабильная. Гэта я дарма. Это я... А что ты уже не знайшоў? Что не так? А что так? Я что, настолько моцна ігнаравала цены? Да, почекайте, молодой человек. Ці не вельмі молоды. Ёлки-палки.
Я реально не эксценамі сёння таго гэтага. Моя неуважлівасць можа мне, канешне, дорага каштаваць. Ну тут то сё. Ну тут то сё. Ага. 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 Ну, блин, добра, не поглядела, не страшно. Так. Эп. Да не, ўсё яму падабаецца. Можа, яму перашкаджала браць тавары? Так. Хто яго зразумее? Мне вось адначасова падабаецца вось гэты момант з тым, што ты пікаеш тавары, выдаеш рэшту ці прабіваеш праз тэрмінал. А адначасова... Я выбачаюсь. Бачыце, раніца кажу. Сёння у меня кава, і я нават не паспела яе выпіць. Она ось побач стаіць. Таму, магчыма, я яшчэ так сабе функцыяную. Да таго ж, сёння сумны дзень, бо не проста панядзелак, а панядзелак, калі... Ну, я кожны дзень хадзіла на працу падчас весенніх канікул, але адна справа, калі ты ходзіш на праву і на школа пустая, нікога няма, а іншая, калі ты прыходзіш і ў цябе там натоўп вучней. Так што да. Сёння будзе весела. І яны за тыдзень ужо адвыкліся трошкі ад школы. Тым больш, што казаць, сёння у нас ужо красавік, усё ж такі, 1,5 месяцы. Ну, што я ж... Сэнсеры скончыўся, А калі? А калі? Чаго? А я... Куды ён дзеўся? Хто з'еў? Мышы? Я выбачаюсь. Я просто... І соль! Проверка. Пусто. Ёлы-палы! Куды? Дзе ўсе тавары? Куды? Ой-ё! Так, Катерина, пора прочинайся. Тебе у крайме недохоп. Ой-ой-ой-ой. Ну ты-то яшчэ куды? Не. Добре, что я математику не выкладываю. А то было бы неёмко. Ой, прабачце, калі ласка. Меня калі нешта чымсьці неяк насмешыць. Ой, ну, в принципе, я такі чалавек. Меня насмешыць вельмі лёгка. Ды я і люблю шчыра посмяяться, правду кажучи. Да спыніцеся, мне товары купить трэба. Что? Уже 5 вечера? Что? Я что, мергнула и вечер наступил? Не, ну, калі ты... Чым больш ты сталяеш, тым яно так усё адчуваецца. Але ну... Что за приколы? Я не разумела. Я пробачаюся, дороженькие покупники. Так, нам нужно... Потребна нам соль, гарбата, молоко и яйки. Я вибачаюся, я просто у стані шоку. А як я так міргнула, що ажно
День прошел. Что отбылося? Гульня глючнула? Я глючнула? Так, а что у нас тут? О, аллею забыла купить. Отойдите! Холера вас! Кинем. Потом разберусь. О! С днем глюков. Ой-ой-ой-ой. Сегодня будет такі собі дзень, я адчуваю. Да не ныйце, калі ласка, я не разумею, як гэта здарылася. Нешта я зусім неяк таго гэтага нечакана, канешне. Што я магу сказаць? Панядзелак? Та... Ну, не мае гарбаты і не мае гарбаты. Мужчынка, ну што вы, як не родны? Я не виновата, что кассы заполненные. Вы у меня литерально все скупили. Может, просто, что я неправильно поставила цены, люди такие, ага, яно та ні, бяжим бери. Я реально, як зараз котики такі. Ну, прынамсі без рэшты. Ужо неяк больш пазітыўна. Да ладно, мужчынка, гэта мне тут саромецца трэба, што мне ні халеры няма. О. Не, сур'ёзна, я ў такім зараз шоку сяджу. Вы просто не... Добра, што вы не бачыце. О! Я популёвае место для близнюков. Былі дзяўчаты дагэтуль. Цяпер хлопцы прыйшлі. Як выглядае сумна гэтая бутэлька алеі, таму што, ну так, больш купляць-то тут няма чаго. Ну, яны нешта знайшлі. Такі джентльменскі набор. Ого, вау, у меня больше 1000? Я сегодня 1000 заробила? Я не ведаю. Ці чулі ви, як я свищу? Ой, клавіатурка, вибач. У меня просто две клавиатуры, и я користаюся той, яка блютузна. Тому що мой ноутбук стоїть на подставці, і буде вельми незручно весь час тянуть руки, і вони просто заболяться. Тому у меня есть другая, и периодично я не туда натискаю, включаю ее и выключаю. Так, головные рахунки заплатили. Ёлки-палки. Ну, день принамсі был прибыльный. Это мы можем с вами отзначить. У меня литерально ничего нема. Ой, что у нас тут? Соль? Соль, все. Соль, усё. Так. Пачнем з молочки. Нам патрэбна, ну, умовна, вода, сыр і, можливо, яшчэ яек узяць. Так. Сыра можем адразу 2 взять. Я сказала 2 берем кордонки. Одну воду і одну яек. Добре. Наступний стеллаж. Ага. А что у нас тут стояло? А, кава, гарбата. Так, сухий сняданок, пудра, каву, гарбату. Узяли. Далее, что нам потребно? Вядома, аллеи адразу возьмем и будем скончивать этот день. Одна аллея и другая аллея. Так, у нас просто максимум это 10 товаров. Вось гэтая статистика мне не падабаецца. 6 товаров не знойдено, и 1 я 10 штосьці наблытала.
Адзінае пазітыўнае гэта тое, што ў нас добры прыбытак. Гэта ўжо так, ужо неяк радуе. А у нас няма персоналу, чого его, што яму аплочваць? Так. Давайте расставим то, что у нас ёсць, потым будзем ужо паціхеньку докупляць для іншых стеллажикаў. Так, гарбатка. Слухаць, у нас што, вся гарбата? Больш няма? Ну окей. Гарбата мне заўсёды падалася, неяк больш заставалася. Зноў, можа была нейкая абнова, і яны нешта панёрфілі, змянілі, я не ведаю. Я навіны наконт гэтай гульні, правда кажучы, чытаю не вельмі уважліва. Вось, бо быў распродаж у стыме, і я набыла некаторыя гульні, які мне даўно хацелася. Ну, прынамсі, іх паглядзець, яны для мяне былі цікавыя. Вось, і я падумала, што яны будуць таксама цікава, калі іх рабіць для запісу, таму што, ну, мне здаецца, іх можна ахарактарызаваць як індзі ці каля гэтага. Плюс яны добра прыцягнулі да сябе ўвагу, калі можна так сказаць. Прабачце, я проста гляджу на тавары і пры гэтым разгаўляць мне трошкі нязручна, таму што трэба ўсё палічыць, паглядзець. Ось. Гэты сыр мы пакуль выкладваць не будзем. Хай у нас тут стаіць. Ось так. Ось, потому что я планую, які у мяне план увогуле на, так сказаць, на канал. Гэта, па-першае, ну, скончыць Пэшаномікс. Перыядычна я хачу нейкія дэмкі гуляць, глядзець, потому что, ну, я вельмі люблю дэмкі ў тым плане, што ты можаш заранёў пашупаць гульню, паглядзець, якая яна, таму што трэйлеры могуць быць цікавыя, скриншоты з гульні могуць быць цікавыя. На паперы усе механікі тое ці іншае, то таксама можа быць цікавым. Але, як вы разумееце, калі ты пачынаеш у гэта ўсё гуляць, то можа ўсё быць неяк інакш. І вось я якраз такі... Так, дэмка табе дазваляе паглядзець. Ну, больш-менш, ці падыходзіць табе такое. І, зноў жа, бо не хочацца купляць кота у мяшке, калі вы разумееце, пра што я. Так, рыс, соль. А я паклала? Вось, яшчэ трэба пакласць яшчэ адну аліўкавую алею. Я забылася. Хлеб. Ага. Нешта я сёння плыву, канешне. Выпустить меня. Ну і вось, пра што я казала? Я казала пра дэмкі. І вось мне хочацца перыядычна таксама записываць дэмкі па сакрэту. Я не ведаю проста, што раней будзе. Гэтая серыя ці калі я выпушу першую дэмку. Запіс першай дэмкі. Ось, магчыма, якраз такі вы ўжо гэта пачуеце пасля. А магчыма, і якраз такі спачатку. Хто яго ведае? Ну вось. Дэмкі гэта весела. Фестываль дэмак таксама мне падабаецца. В прынцыпе, мне стала падабацца проста на Switch дэмак, ну, яны былі, але не тое, каб іх было шмат. І яны былі для, ну, скажем так, вельмі рандомных гульняў. То бок, там няма нейкай серыі, ну, напрыклад, калі на Switch выходзіць нейкія, умоўна кажучы, АА-праекты, якія, ну, за вялікія грошыкі вам прапануюць, то, як мне падаецца лагічным, што дэмкі тут павінны быць, хоць нейкія, таму што? Такая гульня, яна шмат каштуе. Не ўсе людзі гэтыя на шмат грошыкаў
маюць. Напрыклад, у мяне няма шмат грошыкаў, так я не магу купляць просто вот так узяць і купіць проект на свечы і не адзін, напрыклад, а некалькі. Так, мне трэба падумаць, ці патрэбна мне гэта гульня ці не. І праблема ў тым, што так, ты не можаш яе пашчупаць заранёў. І бывае такое, што ты купіш гэты вялікі праект, гэту вялікую гульню, а па выніку яна табе не спадабаецца. І што тады рабіць? Вось пытанечка. Таму што, наколькі я разумею, проста ўзяць, перадаць гульню, ты, напрыклад, не можаш гэтага зрабіць. Мне здаецца, і з тымі ты не можаш гэтага таксама зрабіць, неяк пашырыць. Напрыклад, у меня ёсць Pathfinder, пры гэтым у меня Pathfinder з усімі DLC, калі не памыляюся. І праблемка ў тым, што чаму я хачу... Я не змагла вярнуць гэтую гульню, таму што я такі чалавек. Я сама себе газлайцю. Што я маю на ўвазе. Праблема ў тым, што калі мне нешта не падабаецца, у першую чаргу я думаю, што гэта праблема ўва мне, так што у меня нешта не так з густам. Я не разумею, там, калі там гульня нейкай механікі, калі што я не злавіла тую хвалю, вайбу, якая ёсць у гэтым прадукце. І так далей, так далей. То бок, так, я вінаваты. Таму я, вось, як тым анекдоце, вожык, які плакаў, але жор гэты кактус. І праблема з Pathfinder'ом у меня была такая ж самая, што я намагалася... Я нагуляла, больш, чым 4 гадзіны, таму што я намагалася зразумець, што ў гэтай гульне такога класнага. Таму што калі вы пагуглі раніца цяжка. Вы паглядзіце водгукі, то вы па водгукам можете заўважыць, што яны вельмі добрыя, вельмі станоўчыя. Знаёмыя, якія гулялі, таксама вельмі добра пра гэтую гульню кажуць. Там у іх там неверагодная колькасць нейкая гадзін нагулена, яны любяць туды вяртацца, ім падабаюцца розныя DLC і так далей, так далей. І калі ўсё настолькі добрае навокал цябе, станоўчае, ты пачынаеш думаць, што штосьці з табой не так. Таму я кажу, што я шчыра намагалася полюбіць гэтую гульню. І на пачатку яна мне, дарэчы, падабалася. То бок, на моманце стварэння персанажа, мне здаецца, я тут уже 2 гадзіны вытраціла. У тым плане, што сама гульня стылістычна, пачатак яе, ён імітуе, нібы у цябе такі твой журнал, да, калі вы іх гуляеце там у нейкую настолку, тыпу D&D і так далей, в прынцыпе, ролплеінг нейкі, то у вас ёсць такія, да, паперачкі, куды вы записываеце там інфармацыю пра свайго персанажа, яго статы і так далей. І вось Pathfinder, он з гэтага і пачынаецца, што ў вас такі вельмі каляровы альбомчык, или шчытачак, я не ведаю, як правильна гэта назваць, у які вы ўсё гэта записываеце. І гэта вау, яно мне спадабалася. Мне спадабаліся карткі персанажа, хоць я лічу, што там вельмі бачна, што стылістычна яны вельмі раскіданыя, то бок, што працавала адразу некалькі персанажаў, і праблема ў тым, што картка твайго персанажа з тваей мадэлькай яны не савпадаюць. І зноў жа, пры стварэнні мне вельмі падабалася, што ты сядзіш, вычытваеш там вельмі шмат тэкставай інфармацыі, ты сядзіш, вычытваеш пра клас, пра асаблівасці, там пра расу, тое-сёе. Ты сядзіш там, вылічваеш гэтую матэматыку, таму што там табе тоже прапісаны, як будуць лічыцца твае кідкі, будуць твае атакі і ўсё астатняе. Ой-ой, які сур'ёзны мужчынка. Пакуль я набіраю, плаціць рахункі. І я марудны чалавек. Я такое люблю. Мне сапраўды падабаецца занурвацца ў што-то. Я не кажу, што я ў гэтым добрая, не падумайце. Я такі сабе стратэг і ўсё астатняе. Я просто люблю знаходзіць інфармацыю, неяк з ёй узаемадзейнічаць, нешта рабіць. І гэты момант мне спадабаўся. Правда, я сядзела, я ўсё гэта чытала, я намагалася сабраць такі білд, які будзе працоўны. Зноў жа, мне хацелася пагуляць у нешта,
взяць такого персонажика, за якого я не гуляла яшчэ. Штосьці новенькае, да, новая гульня, новы досвед. І вот усё пачало сыпацца на моманце, калі ты пачынаеш ствараць свайго персонажа. Мне не спадабалася, як выглядаюць мадэлькі. Яны у меня такое просто пачуццё, што, ведаеце, гэта нейкі выглядала як Disciples 2, а я абашняю Disciples 2, але ў дрэнным сэнсе. І зноў жа, я разумею, што збольшага гэта проста праблема густу. Вот, напрыклад, я люблю Divinity 2 Original Sins, і як там выглядаюць фігуркі, мне не падабаюцца, правду кажучы. Яны, я разумею, у іх такі вельмі вайб, вось якраз такі настолкі, да, фігуркі настолкі, такой стылізацыі. Але мне трошкі гэта бянтэжыць на фоне того, што прырода і ўсё іншае, яно менш зроблена рэалістычнай, і ў мяне такі дысананс. І зноў жа, мне вельмі падабаецца, як выглядаюць лізарды, але вось усе іншыя, ну, карацей. Але гэта просто стыль, так? І ты звыкаешся, ты, зноў жа, усё добра, гэта мне не перашкаджае. А тут, я не ведаю чаму, але ў Pathfinder'е гэтыя мадэлькі мне вельмі не падабаліся. Яны ўвесь час адцягвалі ўвагу ад таго, што адбываецца. І зноў жа, гульня пачынаецца... Ну, з аднаго боку, яна пачынаецца вельмі класічна для такога тыпу гулян. Ой-ой-ой. А з іншага боку... Ну, прабачце, вельмі тупа. Што я магу сказаць? Пачакайце. Так, нам патрэбны макарохі. У нас усе макарохі скончылись. Адразу возьмем 2. Так, яна, як я і казала, яна пачынаецца вельмі тупа. Яна пачынаецца з наскоку. Яна... Я не ведаю, зразумееце вы мою аналогію ці не, але гэта просто вайбы тупога і сякая. Вось самага такого базового, калі так, вось яно такое адчуваецца. І зноў жа, тое, што падзеі адразу у вас ідуць, так, там прилетает хто-то там, тыры-пыры, я уже не памятаю, прабачце усе, я зноў жа, моя дыслексія вельмі перашкаджае мне працаваць з імёнамі і назвамі, я іх не магу проста запомніць. І ты адразу, ты абраны, ці абраныя, то ўсё. Уведзіце мяне ў гэты свет. Я разумею, што гэта такая тактыка. Я разумею, што ёсць шмат гульняў, які цябе, твайго персонажа, адразу закідваюць у гэтыя падзеі. І так ты, як і гэты персонаж, вы разам ну, просто такие, холера, што адбываецца? І так вы, вось, гэты свет новы, у якім вы апынуліся, вы яго неяк разумееце, вызначаеце, ўсё, так далей, так далей. Я ведаю, што такія гульні ёсць. Але прыкол у тым, што каб гэта спрацавала, каб вы не сидзелі з тварам твару такі, господі, што? У чым прыкол? І потым не вымкнулі гульню, таму што ну, нічога не зразумела. І не вельмі так цікава. Так, сюжэт павінен добра быць прапісаным. І пачатак Pathfinder'а мне, правду кажучы, не спадабаўся. Ён мяне не захапіў. І зноў жа, па тым ці іншым момантам у сюжэце адчуваецца, што там ёсць штосьці добрае. Тыпу, сур'ёзна. Я не хочу наведаць гучаць як чалавек, фу, мне не падабаецца і ўсё. Не, у меня ёсць аргументы. Там ёсць то, што можа быць добрым. Я не хочу казаць, што фу, усё дрэнна. Але яно так размазана пасярод усяго того, што такое дурное, непатрэбнае і так далей. А яшчэ моя праблема ў тым, што гэта гульня, ну, не вельмі старая. Але яе кіраванне, як у вас пабудавана механіка бою і так далей, зноў жа, я не ведаю, ці... я буду параўноўваць проста з тым, што я ведаю. Гэта, господі, Baldur's Gate, які першы ці другі, ўжо таксама не памятаю. Я выбачаюсь. Гэта тады было не вельмі прыкольна.
то, як ты кіруеш сваёй паці, як ты ўвесь час, каб усе яны ў цябе бегалі, ты павінен іх усіх адзначаць кожны раз, абвадзіць і ўсё гэта контр рабіць. Гэта тады ўжо было незручна. Цяпер-то тым больш. І Pathfinder такі, не, мы возьмем гэтую механіку. Мы возьмем гэту састарэлую механіку, якая ні халера не працуе, хоць мы можам зрабіць все інакш, каб было зручна. Но мы гэтага рабіць, вядома, не будзем. Разумееце, калі вы гуляеце ў гульні, вы можете пакутваць. І ў некаторыя моманты вы нават павінны пакутваць. Але вы не павінны пакутваць праз тое, што у вас тупое кіраванне. Вы павінны пакутваць праз тое, што, напрыклад, вы падабралі неправільную тактыку, і ваш босс-файт не такі прыкольны атрымліваецца, як бы вам хацелася. Так што ваш білд не такі ідэальны, як бы вам хацелася. Што, так, вы не вытрацілі час, каб вось сур'ёзна, калі можна так сказаць. І зноў жа, ёсць гульні, дзе вы проста па фану гуляеце і ніякіх праблем. Вось. І ў Pathfinder такога няма. То бок, ведаеце, вось гэта, ой, ну ты працярпі 50 гадзін, потым гульня стане цікавей. А я не хачу 50 гадзін. Я заплаціла за гэта грошы. Я не спіраціла гульню. Не. Я чэсна ўсё купіла. Я чэсна заплаціла за DLC. І я чэсна хацела, каб мне гэтая гульня спадабалася, каб я адчула, што гэта вось нешта маё. Але яно так не адчуваецца. І чакаць, калі яно мне гэта спадабаецца, мне не хачу. Да чаго ўсё гэта было? Пра тое, што гэтая гульня ў мяне ляжыць з усімі DLC. Я не магу вярнуць грошы, ну, таму што зноў жа, праз маі намаганні палюбіць яе, я вось гэты ліміт часу, які дазваляе з тым павяртанні, я вытраціла. І зноў жа, не праблема. Так, ну, я вінавата. Я магла адразу вярнуць. Запусціла, зразумела, што не маё, ўсё, до вядзення. У чым праблемка? Ну і зноў жа, я бы гэту гульню хацела камусьці аддаць, бо ёсць іншыя, я думаю, людзі, якім бы яна спадабалася, зноў жа. Таму па статыстыцы, якую мы бачым у стыме, шмат каму яна падабаецца. Шмат у каго яна ў спісках жаданага. Дык у чым праблема? Чаму я... Потому што я... Ну, ой, не туды зайшла. Можна ж было б неяк патрэйдзіцца, так? Зноў, шмат грошай, статыстыка не вельмі. Вось чалавеку не падабаецца эта гульня, я там... Да нават не абменьвацца. Слухайце, я гатова ее падарыць. Ну, мне не шкада гэтых грошах. Я ўсё роўна іх вытраціла. Так што, ну, не вярнуцца яны да мяне не вярнуцца. Я з гэтым змірылася. Так, лёгка прыйшло, лёгко і пайшло. Ось. Таму дайце мне магчымасць падарыць гэтую гульню. І зноў жа, такая праблема, я разумею, чаму яна ёсць. Гэта, напрыклад, калі мы кажам пра стымы, гэта рэгіянальныя цэны, так што ну, зразумела, каб людзі не скамілись, па танным коштам не куплялі і там і не дарылі адзін аднаму. Але калі ў цябе гульня і так ёсць у бэклогу, то бок у чым праблема? Яе проста аддаць. І зноў жа, добра, калі там ёсць розніца, я гатова даплаціць гэту гульню, проста забярыце ў мяне. І ў выніку і гульня ляжыць нікаму не патрэбная. Да? Просто калі ты вытрачаеш грошы, мне, прынамсі мне як хочацца, каб гэтыя грошы на штосьці пашлі. У гэтых грошай быў нейкі вынік. Дарэчы, прабачце, калі я блыкатаю грошай і грошаў, магу. У меня дзесьці была памятка, каб іх не блыкатаць, таму што адно значэнне гэта гэта то, што мы маем на ўвазе, што манеткі, да, што гэта эквівалентна манеткам, а ў іншым значэнні гэта мы кажам канкрэтна пра выплаты. І я вось праз гэтай канчаткі блытаюсь, дзе якая форма. Спадарыня Кацярына Варажун, калі ласка, прабачце мяне, я памятаю, што у вас быў твіт на гэтую тэму, я памятаю, што я яго паставіла падабайку і, здаецца, дадала сабе ў заметкі, але я не памятаю розніцу. Прабачце, калі ласка.
Я ў наступны раз сабе зраблю памятку, дзесьці перад вачыма пакладу і буду правільна казаць. Можна сёння ўжо як ёсць. Дык вось. То бок, ну, я хачу, каб грошы працавалі, бачыць вынік гэтых грошай. Грошаў, здаецца. І, ну, калі гульня проста ляжыць, то вось гэта для мяне тое, што мае сродкі просто пайшлі ў нікуды. То бок, я заплаціла, мне не спадабалася, я камусьці перадарыла, гэта ок. Хтосьці іншы будзе насалоджвацца. Бо зноў жа я бачыла у спісках жаданага, здаецца, у нейкіх там маіх знаёмых і сяброў, што ім хочацца гэтую гульню. Я б такая, господі, да забірайце. Але вось, я ўжо ўсё расставіла, што ў нас было. Але вось як ёсць. Ой. Так, бярэм усё за пар, таму што у нас нічога няма. Так, не ведаю, что я тут накупила. Ёлки. Что? Фух, господи. Вы бачили? Гэтую кардонку реально хтосьці переехал. А можно поскаргиться у службу доставки? Просто яны свою працу зрабілі дрэнна, у меня побитый товар. Толькі гульня пачалась з таго, што я сказала, што яна вельмі марудная, і я не ведаю, што ей рабіць. Гульня такая, пачакай, просто пачакай. І пачало тварыцца нешта незразумелае. Мне ўжо страшна. Так, гэта у нас які? Гэта ўжо пайшоў 3-й гульнявы дзень. Матуха на боже. Мне правда же страшно. Так, ага. Тады тебе ставим сюда. Пригоженько, пригоженько. Пригоженько. Ага, ось тут у нас все стояло. Наша паста. Спагетти. Наша арахисовая паста. Так, у нас солодкого невеликий выбор у краме, тому, людям хоць нешта бы купіць, разумею іх. Цікава, што тут не... Вось у нас ёсць соль, але у нас няма цукру, то бок ёсць цукровая пудра, але гэта трошки іншае. У гарбату ці нешта так ты е не дадаш. Выкарыстоўваецца яна, у асноўным, калі людзі нешта там пякуць, так, выпечка нейкая, ці яшчэ штосьці. Таму тут цікава. Это реально? Ось мне цікаво. Можливо, что тут написано? Ну да. У меня есть здогадка. Тут, переклали як цукровая пудра. Може, гэта і ёсць цукровая пудра. Але, магчыма, гэта нешта накшталт замены цукру. Ось, ведаеце, бываюць розныя. Таму, магчыма, у нас як такого, цукра і няма. Таму што у нас есть тое, што можна замяніць. А ці ёсць замена солі? Ось, мне цікава. Ці соль няма чым замяніць, у прынцыпе. Трэба нешта будзе пагуляць. Некае маленькае даследаванне зрабіць, таму што, цікава. Так, тут гэта ўсё трэба яшчэ так ставіць, каб людзям не перашкаджала. А я магу просто тэлепартавацца. О, я яшчэ одну взяла. Ну да ладно. Тады паставім гэта одна на одну. Ой. Хай так будзе. Так, вось тут нам, канешне, патрэбен наш склад.
Каб у краме все стояло, яно такое себе, конечно. Так, подойдем трошки ближе. Так. О! Вижу, палічкі выглядаюць неяк весялей, калі тут усё ёсць. Правда? Правда. Так. Яйки наши. Угу. Сухие сняданки вось так само. Людям подобаются. Мука. Проверим, все ли он. Ага. Пусто 100%. О, я вот и думаю, я заказала сыр, ці не заказала. Так. Ой. Ну, не ведаю, будем спадзявацца, што на сёння маёй працы, звычайнай працы, будзе неяк усё прасцей, чым тут у гульні. Так, што бы нам яшчэ адразу ўзяць? Ага, нам патрэбна ўзяць яшчэ спагетці. Это 100%. Вадзішку на ўсялякі выпадак давайте возьмем. Так, спагетці. Я нават 2 возьму. І вадзічку. Адразу, каб мне туды ходзіць. Колькі нам яшчэ засталося? О, $265. Калі ўсё будзе добра, то можа мы нават зараней ўсё заплатім. Трэба ведае. У нас гэтыя дні продажы як сумасшедшыя, да, звярацелы ідуць. І, магчыма, мы з гэтым усім справімся раней часу. Ой, я яшчэ ікаю сёння. Дзень, конечно, цікавы. Так. А гэтую мы прыхаваем. Ой-ой-ой. Дарэчы, ці можна будзе у будучыні рабіць оптавыя продажы? Ну, типу... Гэта ж было бы зручна, дарэчы. Зрабіць нейкую секцыю ў вашай краме, дзе вы можете ўсё... Ну, хтосьці, вот, каму патрэбна, бяруць па штучцы, а іншым, напрыклад, хто там адразу хоча ўсяго ўзяць, ну, патаннела, могуць браць сабе тут усё добра. Ціха. Возьму яшчэ ўсё-таки сняданку. Я забылася, хацела і забылася. І каву на усялякі. Трэба нам неяк... О! Вадзічка 3,02. 3,05 хай. Я сказала 3, ну... О, прикольно. 3,05. Угу. Угу. Добренько. Что я хотела взять? Я хотела взять каву и сухий сняданок яшчэ. Кава. Сухий сняданок. Купить. Все равно раніца не той, каб тут походить. Можно себе спокойно все поставить. Так, филинчик, клилотка. О, остается тут все. А каву мы просто поставим тут. Боже, какая коллекция уже. Дивный выбор, але не осуджаю. Ну, адразу неяк весялей становіцца, калі ты бачыш, што ўсе палічкі з таварам, ўсё-такі парадак, чысціня. Не ведаю, ну, можа, мне толькі так гэта падабаецца. Ну, час, конечно, бяжыць. Ой-ой-ой.
А колькі? А, нормально. Ну, касса покуль у нас. О, толькі хотела сказать, что чего так мало беруть. Тут жанчыночка такая прошла и набрала. Угу. И уже глядите, наши квитки по 60 долларов. Это добро. Ну, не соромитесь, господар. Ну, взяли вы только сухий сняданок, и что? Мы тут вас не осуждаем. Мы вас осудим за іншие речи. За выбор вашей ежи? Нет. Так, оп-оп. Треба штось пакуль доставлять. Ціня яшчэ. Ось, шкада, што я не могу неяк зверху выглянуць. Ну, я... Ось. У меня просвечивается трошки. Что яшчэ арахисовая паста ёсць. Там у нас ёсць. Ось знову, я міргну і ўсё знікне. Так, оп-оп-оп. Ой, картка же. Ну ось. Сонейка прийшло. Уже як лето адчуваецца, люди водичку стали куплять. Разумею. Ой-ой-ой-ой-ой, спадар. Як не соромно. Штосьці треба доставлять? Ну, хлеб яшчэ хапае. Кавы там, в принципе, не тое, как шмат. Водички тоже хапае. Яек хапае. Пакуль усё спокойно. Хотелось пожартовать, что цікавы яго вечар чакае сёння. Але я вышэй за гэта. Я такія дурныя жарты не жартую. Я выключна інтэлігентная. Кайго я тут збіраюся падмануць, мне хтось скажа. Так. Ну, добренько. Так. Ага. Так. Доставим. Не так беруць, як я спадзявалася сёння. Ну, ды ладно. Та-та-та-та. Хвилиночку. Ну, тут можно и не доставлять навод. Ой-ой. Ой-ой. Я кажу, толькі міргані, і ўсё знікне. Усё знікне. Як яны гэта робяць? Не разумею. Суд. Толькі страшно. Все, побегла. Включаем светло. Угу. Так. Ну, могла б и не бегче, конечно. Да не виновата я, что кассы уже того гэтага. Вы так само могли бы и неяк больше брать. Потому что покуль вам тут решту гэтую полічиш. 10 годин пройдзе. О, 66. Айк. Как вы все так купляли? Так, ой. Что у нас там? Может, зникло, не? Это
Пасты нема. Холера. Час яшчэ ёсць. Хвилиночку. Пасты трошки зусім засталося. А у меня нема пасты. Не паниковать. А я паникую. Фух. Так, смена пранамсці хутка скончыцца. Калі ласка, не купляйте пасту арахисовую. Ну не купляйте. Не. Что так страшно? А вы откуль пришли, женщина? Ну. Фух. О, нам 3 пасти засталося. Якое щастя. Не, нема нічого. О, добренько, запасов набрали, и у нас уже принамсті. Так. Молоко яшчэ есть тут? Ёсць яшчэ. Так, эту муку поставим. У гэтай муки такая, конечно, картонка великая. Не вельмі зручна. Як гарбату то добра разбіраюць. Так цішком, ніжком, і хоп-хоп, і нема гарбаты. Так. І сольку амаль усю взяли. Та ти... Аллея. Ого, я не заважила, а уже 10 уровень нашей крамы. Это добренько. Есть тут еще что-то? Есть еще тут что-то. Так. Тогда какие у нас будут планы? От гэтых макарон не могу позбавиться. Так, сыр докладем. Тут еще годно засталась упаковка. Угу. О, дети, я не тое зрабіла са здачай. Зрэштай. Ну, будем спадзявацца, зноў жа, хутчэй за ўсяго рэшту палічыла я не на сваю карысць, бо інакш мне бы гульня не дала. Ну, добренька, гэта не так страшна. Прынамсі, я нікога не падманула, толькі саму сябе. Тут жыць можна. Так, арахісавая паста нам патрэбна. Пудры докупіць, сняданак докупіць, муку, вядома, докупіць. Алею, хлеб, рыс. Так, зробім ось такую рэч. Опля. Та ты... Холера. Ну, я повинна тебе платить, я уже заплатила. Так, у нас есть магчымасць купить лицензию новую. О! Гэта добра. І ўсё гэта амаль у нас ідзе якраз таки у лядоўню, акрамя малако, якое адразу 6 штук. Яно ідзе на палічкі. У нас для палічак там места яшчэ няма. Хлеба можна прыбраць. Ну, я пакуль подумаю, потому что
Нам патрэбны і так грошыкі. У нас не тое, каб іх хапае. Сняданак, хлеб. Ну, 2 можна ўзяць. 1. Тут нічога не бярем. 1. Сыр возьмем. Каву возьмем. Водичка яшчэ, здаецца, стаіць. Цябе возьмем. Цябе. Тут 1. Ужо 10 товар. Добренько. Так. Давайте пакуль вось так. Паглядзім, там расставім і паглядзім, што ў нас як ё. Чаму яны на дарогу ўсё гэта выкідваюць? Так, з іх боку неветліва. Ды тым больш, ну папорціць мне тавар, а хто будзе потым яго купляць? Ніхто, то бок я губляю грошы. Ёсць тут нейкае пенальці для фірмы дастаўкі? Не? Шкада. Магло бы быць. Всё, боже, гэтых кардонак стае. Так, гэта наш апошні 4-й дзень на сёння. Так. Ага. Та-та-та-та-та-та. Ну, добра, хай будзе 2 солі ўжо. Взяла і взяла. Так, пудра. Каталіцкі Великдзень, таму яны так яйкі бралі. Ну, зразумела. Што гэта я не падумала? Людзі ўсе святкавалі, яйкамі біліся. Так, у нас на нешта змяніліся цэны. Давайте праглядзім уважліва. Добра. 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 Потому что я бачила... О. Тут можем ужо і 6 ставіць на сёння. О! Моя клавиатура что, уже все? Померла? Клавиатурочка! Что, реально померла? Вось гэта будзе зараз сюрприз. Может, у меня не тая раскладка, я могла поставить выпадкова. Так, здаецца, у меня клавиатура померла. Не, у меня не клавиатура померла, у меня... А что у меня померла? Это у меня гульня так выключила. Прикольно. О. Так, а ну-ка. Во, працуе. Я аж ну спужалася. Так, тут добре. Тут добре. Тут добре. Тут добре. Так, тут добре. Угу.
Так, 0,5. Добренько. Добренько все. Можем отчиняться. Так, можна, до речі, одразу купити собі ладоню великую. Да, ось купили и все. На ліцензію уже не хапає. Ну, тут може тут постоять. Тобто нам потрібно купити ліцензію, це 550. І ще кольки-то на товари пойде. Тут цікаво кольки. Тобто нам знову ж треба заробити як мінімум $600. І це не кажеться про те, що нам ще треба буде звиш докупати. Ну, поглядим, як сьогодні буде. Так. Раніця, як завжди, починається у нас спокійненько, тихенько. Цікаво, до обеда ми на ліцензію собі заробимо? До обеда это, ну, до 12 давайте. Хотя тут, конечно, час минає тільки так. Ну, але з іншого боку, нам усього $60 зосталося до ліцензії. Так що усьо мовчимо. Може, ті два чоловіки нам якраз таки касу і зроблять на ліцензію. Так. Так. О, амаль-амаль, ледве-ледве. Так цікаво назирати, що вони вибирають. Мені просто цікаво, які гэта скрипти. Ну, то бок просто рандомно накидано, чи ёсць некая команда. Ну, логіка у тим, як і што яны бяруць. Ай-яй-яй. Так. Могла облегчиться. Аж надо... Так, лицензия все. Лицензия у нас есть. Теперь мы заробляем на новые товары. З іншого боку, нам і про старі не треба забувати. Так. Де і новий стелаж нам так само потрібен. Фу-фу-фу. А новий стелаж это яшчэ 200. Так, нам бы 1000 за сёння заробіць. Ну, без решти. Так, 26, 69. Что там у нас, что там у нас? Выйдем, поглядим. Зараз, хвилиночку. Тут более-менее добро. Ау, ау, ау. Текстурка захрасла. Здається, треба кави підставити трошки. А то потім не буде часу. О. Принаймні позбавимося від того, як тут у нас все стояло. Так. Слугуємо этих двох. І знову бігаємо, глядимо, що у нас там у крамі. Прошу пробачення, коли я знову починаю нечто собі під нос мармотати, і ви не то, як чуєте. Просто я ось така істота. А кольки вас тут одразу заспавнилося? Почекайте. Я хочу заняться товарами. Ого. І без решти? Ой. А, ні, спрацювало. Айтишку купили.
Ага, так само прийшли гроші чисто поміняти. Так, бежим. Водичку поставили. Хвилиночку. Ваш мат, а я одна. Я у полички улезла. Ой, не люблю колено. Мне тут что-то так это... Есть? Кайф. Шарма уже збирається. Так. О, червону муку докупіть. Так, червону муку. Нам вельми треба червона мука. І чок-піки. Наші сніданки. Знову? Хто гэта зрабіў? Что гэта за холера такая? Так, а чаго трэба даставіць? Каву трэба даставіць. Де це гэта кава? Ай-яй-яй, кавы зусім. Ну, часу ўжо няма. Прыйдзецца неяк без кавы. Та не нудзі. Зараз я ўсіх хутенька абслужу. Так. Ура, у нас есть 1000. Боже, як мені подобається, що тут без решти так приємно. Так нечекано і приємно. Ага, 5 центів, калі ласка. $35. Загадуємо жадання. Так, треба нашу краму зачинити. Ну, хто його ведає, може вони так будуть ходити і ходити. Все. Опошние люди. И будем уже глядеть, что у нас там по планам. Так, каву разобрали. Дрянна. Головне, каб яна нікому зараз не сподрапилася. Наш опошній клієнт. Угу. Уф. Напружено, конечно, сегодня у нас было. Так, это можно занести. Этот тетрас мне не подобается. Мыша, калі ласка. О, мыша запрацевала. Так, ставим их побач. О. Наша новая лядовня. Сольку ставим на место. Так, горбатку доставляем. О, якраз опошня. Ой, як добре без гэтых картонок, хто бы ведаў. Трошки алеі. Так. Яна зноў пабілася аб шкло. Так, рис доставили. Одни макарошки. И у нас еще было макарошки прохованные. Тут. Так. Ну что? Спочатку треба покласти то, що нам потрібно, із того, що у нас з тих товарів, які є. Бо у нас ось зовсім пусті палички.
Што нам патрэбнае? Вядома, хлеб нам патрэбна ўзяць. Малако, сыр, воду. Блакітную муку трэба? Не, блакітную можна не браць. Сыр, воду. Пудру пакуль можна. Каву, вядома. Молоко. Харпатка ёсць. Это можем 2 штуки взять. Тут так само 2 штуки можем взять. 2 штуки можем взять. Так, у нас максимум. Тады мы робім ось так. Гэта мы берем. На наступны дзень будем прабаваць купіць ліцэнзію і будем уже выставляць новыя тавары. І спадзяюся, што гульня цяпер будзе складаней і цікавей. Ну, скончваем наш 4-й на сёння дзень. 35 людзей і ўсім всё спадабалася. Итак, дзякуй вялікі, што глядзелі гэтую серыю. Нагадваю, меня зовут Кацярына, гэта канал Кот-Кот. І яшчэ пабачымся і яшчэ пачуемся. Па-па!